Палац Пуслоўскіх у Косава называюць архітэктурнай жамчужынай Беларусі 19 стагоддзя. Яго рэканструкцыя распачалася каля 10 гадоў таму. У наступным годзе яе плануюць завяршыць. Дапамагчы ў аднаўленні гэтага знакавага для краіны аб'екта вырашыла і моладзь Брэсцкай вобласці. Амаль увесь ліпень на тэрыторыі палаца будзе працаваць студэнцкі атрад Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна. Студэнты займаюцца археалагічнымі раскопкамі і добраўпарадкоўваюць тэрыторыю. Мы горды тем, что именно на территории нашей Ивацевичской земли, на территории Косовского замка объявлена областная молодежная стройка. И у ребят есть возможность приобрести свой первый профессиональный опыт, заработать, приобрести новые знакомства, поработать в команде. Мы надеемся, что ежегодно будет молодежи добавляться все больше и больше желающих поработать в составе отрядов. Аб'ект, які даследуюць студэнты гістарычнага факультэта, гэта рэшткі невядомага будынка непадалёк ад палаца, якія былі знойдзены выпадкова летась падчас зямельных работ па правядзенні камунікацый. Зараз перад юнакамі і дзяўчатамі стаіць задача ідэнтыфікаваць былы будынак, вызначыць яго памеры, планіроўку і стан захаванасці, а таксама вывучыць культурныя напластаванні побач з аб'ектам. Папярэднія высновы такія, што дадзены аб'ект гэта адміністрацыйны будынак, дзе ў свой час 20-30-е гады месціўся соймік павятовы. Гэта самакіраванне, якое займалася ў свой час добраўпарадкаваннем дарог, займалася адукацыяй, займалася дабрачыннасцю, займалася адукацыяй сельскагаспадарчай, но і дадзены будынак гэта састаўная частка такога вялікага комплекса, які быў тут збудаваны і планаваўся будавацца і далей у 20-30-е гады як калонія адміністрацыйных работнікаў за часоў Другой Рэчы Паспалітай. Падчас раскопак студэнты знаходзяць і артэфакты. Пакуль што большасць з іх печная кафля, металічныя дэталі будынку, рэшткі шкляных вырабаў. Ёсць сярод знаходак таксама манета 1864 года і дэкаратыўная накладка з гербам Пуслоўскіх. Гэта не можа не натхняць на пэўны азарт. Я участвую в таких экспедициях не первый раз. Я участвовала в Ружанах, ездила туда очень часто. И для меня это очень интересно, потому что это большая загадка. Это с каждой новой лопатой, с каждым очищенным кирпичиком ты приближаешься все больше и больше. Предложили в университете, набирали лучших с факультета, с первого курса. Тем более место очень хорошее, очень живописное, природа вокруг прекрасная. И я с удовольствием согласился. Чтобы найти что-то интересное, это, конечно, хочется каждому. Ведется даже такое небольшое соревнование среди нашего отряда, кто найдет более интересную находку. Дарэчы, 2019 год аб'яўлены Беларускім рэспубліканскім саюзам моладзі годам студэнцкіх атрадаў. У Брэсцкай вобласці сёлета дзейнічае 125 такіх атрадаў – будаўнічай, педагагічнай, сельскагаспадарчай і іншых накіраванасцяў. Алена Ракуць, Людмила Салзна, Міклай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».